Кварталы індывідуальнай жыллёвай забудовы Вычалкі Ямна, Стымова і новы квартал па вуліцы Высокаўскай, галоўныя кропкі рэспубліканскай нарады. Брэсту і сапраўды ёсць што паказаць іншым рэгіёнам, расказаць аб ходзе і перспектывах забудовы. Аб'ёмы таксама на высокім узроўні. Па выніках мінулага года Брэсцкая вобласць значна перавыканала план здачы ў эксплуатацыю індывідуальнага жылля. Брестская область изначально строит больше индивидуального жилья, чем все остальные. Если говорить по республике, сегодня процент строительства индивидуальных жилых домов в республике 29%, в Брестской области эта цифра приближается к 50%. Галоўнай асаблівасцю ўсіх прадстаўленых будаўнічых зон стаў комплексны падыход. Менавіта дзякуючы яму дамы былі пабудаваныя за кароткі тэрмін і за меншы сабекошт, што не заўсёды атрымліваецца ў сучасных эканамічных умовах. Мы видим, что эффективность и стоимость строительства жилья с индивидуальным таким комплексным подходом гораздо ниже, эффективнее. И дома, эти районы построили за 5-7 лет, они возведены, как игрушки стоят. А когда мы просто участок раздали, то за 10 лет там появилось только 50% введенных домов. Все остальное в ожидании. Задача, якую паставіў прэзідэнт краіны на гэты год, павелічэнне будаўніцтва жылля для шматдзетных сем'яў. Для іх павінны ўзвесці больш за 7 тысяч кватэр. Лічба вялікая, але пад'ёмная. Аб'ёмы будаўніцтва за мінулы год ужо павялічыліся ў 2 разы. До 2021 года тэрмін чакання кватэры для шматдзетных сем'яў павінен быць значна зменшаны. Яшчэ адна тэндэнцыя – скарачэнне будаўніцтва жылля ў вялікіх гарадах і павелічэнне ў гарадах-спадарожніках. Многодетные семьи – это индивидуальное строительство, это ипотека, стройсбережение, комплексная застройка этих индивидуальных территорий. Значит, вот это основные направления, которые мы должны четко выработать и внести Минстрой архитектуры в правительство, а затем мы уже будем принимать на уровне правительства на одном из заседаний такие решения комплексно. Непосредственно на пасяджэнні з удзелам намесніка прэм'ер-міністра Анатолія Калініна і кіраўніка вобласці Анатоля Ліса абмяркоўваліся планы і перспектывы развіцця галіны, магчымыя мадэлі нарошчвання аб'ёмаў індывідуальнага будаўніцтва і ўдзел у гэтым банкаў. Олег Завадскі, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».